Чаму ў Бабруйск пачатку 20 стагоддзя так імкнуліся трапіць злодзеі? І чаму менавіта ў нашым горадзе з'явілася першая арганізаваная банда ў незалежнай Беларусі? І пры чым тут старая архітэктура? Сёння падрыхтуйцеся паслухаць не толькі легенды, але і рэальныя факты. Вітаю! Гэта падкаст «Міфічны Бабруйск», дзе я расказваю гарадскія міфы і легенды, бо гэта і ёсць тое, што любое месца ў свеце робіць прывабным і магічным. Гісторыя чацвёртая. Крымінальны Бабруйск. Калі ісці праз базар на Дзяржынцы ў бок вакзала Бярэзіна, абавязкова ўбачыце гэты дом-калодзеж. У народзе яго завуць Порт-Артур, і дакладна вядомая толькі дата, калі ён паўстаў з чырвонай цэглы Разенберга, 1911 год. Нягледзячы на тое, што будынку пераваліла крыху больш за 100, яго гісторыя агутаная легендамі, як і сама назва. Кажуць, ягоныя сцены нават могуць выканаць жаданне. Трэба толькі дакрануцца да іх і падумаць пра тое, чаго хочацца. Будынак мае ўнутраны дворык з 2 ўваходамі, і калі іх зачыніць, ён стане непрыступны, як крэпасць. Адна з версіяў, што будаваўся Порт-Артур у часы руска-японскай вайны. Маўляў, калі ветэраны вярталіся ў свае гарады праз Бабруйск, прыпыняліся менавіта ў гэтым заездным доме. Але паводле іншай легенды, тут жыў ды віраваў гатэльчык, ён жа прытон, бабруйца Артура. Мужчына меў дачыненне да крымінальнага свету, і таму да яго ахвотна сяліліся рознага кшталту махляры ды бандыты. І калі ў заездны дом траплялі выпадковыя госці, што не былі знаёмыя з спецыфічнымі густамі гаспадара, іх папросту рабавалі. Але інтэлігентна, без гвалту, пакуль тыя спалі ў сваіх нумарах. Магчыма, акурат гэты факт і тлумачыць тагачасны імідж горада, як высокакультурнага месца, па версіі Ільфа ды Пятрова. Мясцовыя сапраўды ганарацца гэтай згадкай, а цытату з залатога цяляці разам з бронзавым балаганавым можна ўбачыць каля рэстарана «Чырвоная вежа». Але цікава, ці ўсе памятаюць кантэкст? У рамане расказваецца пра катэгорыю жулікаў, якія прадстаўляюцца дзецьмі лейтэнанта Шміта, адэсіта, які быў адным з кіраўнікоў севастопальскага паўстання ў часы першай рэвалюцыі. Паводле сюжэту, у 20-е гады несумленныя савецкія грамадзяне вандравалі па гарадах, ды называлі сябе дзецьмі знакамітых персон. Ад Карла Маркса да Клары Цэткін, каб ім давалі грошы. Але ў пэўны час іх стала так шмат, што жулікі вырашылі падзяліць тэрыторыю, каб не перашкаджаць адно аднаму. І толькі дзеці лейтэнанта Шміта не дамовіліся. Балаганаў, які лічыў сябе першынцам, вырашыў сабраць канферэнцыю, на якой з'ехаліся ўсе 34 вядомых шуры дзяцей. Яны мусілі прыняць канвенцыю, згодна з якой СССР будзе падзелены, адпаведна, на 34 часткі. Акурат у час падзелу і паўсталі гарачыя спрэчкі. «Знайшлі дурняў!» – віскліва крычаў Панікоўскі. «Вы мне дайце сярэднярускае ўзвышша, тады я падпішу канвенцыю». «Як? Усё ўзвышша?» – уядаў Балаганаў. «А ці не даць табе яшчэ Мелітополю дадатак? Ці Бабруйск?» Пры слове «Бабруйск» сход хваравіта застагнаў. Усе пагаджаліся ехаць у Бабруйск хоць цяпер. Бабруйск лічыўся выдатным, высокакультурным месцам. То бок наш горад лічыўся прыцягальным для дробных махляроў. Магчыма, акурат таму, што тут таксама існаваў пэўны агульнапрыняты кодэкс для прадстаўнікоў злачыннага свету, які дазваляў жулікам працаваць кожнаму ў сваёй нішы без перашкодаў. І як тут не ўзгадаць адвечныя параўнанні Бабруйска з Адэсай? Верагодна, пра іх ведаў адэсіт Ілля Ільф, калі прыгадваў у рамане высокакультурнае месца. Кажуць, адэскія блатныя таксама шанавалі наш горад і мелі да яго сантыменты. Але як атрымалася, што Бабруйск займеў славу ў крымінальным свеце краін былога СССР? Легенды кажуць, што не без унёску мясцовых машнарэзаў.
злодзеяў, што спецыялізаваліся на кішэнных крадзяжах. Яны мелі імідж выключных знаўцаў сваёй справы і часта гастралявалі, абіраючы для працы вялікія курортныя гарады, дзе вадзіліся немалыя грошыкі. А каб захоўваць добрыя стасункі з калегамі, у Бабруйск з візітамі ў адказ прыязджалі машнарэзы з іншых краін, і некаторыя заставаліся тут назаўсёды. Злодзей у законе Леў Эпштейн нарадзіўся ў Бабруйску ў 1928 годзе у габрэйскай сям'і. Калі хлопцу было 13, пачалася вайна. Бацька пайшоў ваяваць і загінуў на фронце. Сям'я здолела эвакуявацца ў апошні момант, калі ў горад ужо заходзілі немцы. Леў у дарозе згубіўся, але самастойна дабраўся да Ташкента і адшукаў там маці ды сястру. Тагачасны Ташкент быў перапоўнены бежанцамі, працы не было. Тады малодшы Эпштейн накіраваўся на базар і пачаў там красці. Спачатку прадукты. Аказалася, што ў хлопца ў гэтай справе быў вялікі талент, і ён хутка навучыўся рэзаць кішэні заточанай манетай. Ва Узбекістане Леў атрымаў свой першы тэрмін – год на зоне для малалетніх. У маладым узросце, усяго ў 22 гады, ён быў каранаваны ў злодзеі ў законе. Агулам Бельмо ці Бельмондо адседзеў у турмах амаль 30 гадоў. Злодзей у законе жыў у Мінску і ў 60-тыя гады сустрэў у тэатральнай кавярні сваю будучую жонку, салістку хора Агрыпіну. У іх нарадзілася дачка. Пасля жаніцьбы Эпштейн змяніў сферу дзейнасці. Ён стаў вырашалам, чалавекам, які дапамагае вырашыць канфлікты. Прычым ён рабіў гэта не толькі для крымінальнікаў, а таксама для бізнесменаў ды артыстаў. Ёсць фота, дзе Леў адпачывае з зоркамі шоу-бізу, гуляе на вяселлі Анжалікі Агурбаш ці сядзіць за адным сталом з Сасо Паўліашвілі. Таксама, па чутках, Эпштейн быў адным з спонсараў перадвыбарчай кампаніі Леаніда Кучмы ва ўкраіне. Бельмо пражыў 77 год, пахаваны на паўночных могілках у Менску. Але яшчэ ў час жыцця ён паспеў стаць крымінальным хросным для іншага бабруйца, пра якога раскажу крыху пазней. У 90-тыя гады мінулага стагоддзя злодзеі арганізавалі ў Бабруйску так званы абшчак. Гэта адмысловая каса, іншая яе назва кацёл, куды збіраліся грошы для чальцоў групоўкі, на адвакатаў, для сем'яў у час адсідкі, на перадачы і гэтых далей. Згодна з правіламі ці паняццямі, як кажуць крымінальнікі, назірае за абшчаком злодзей у законе. Такім чынам, усяго за некалькі год у Бабруйску паўстала першая ў Беларусі арганізаваная злачынная супольнасць, што налічвала больш за 300 чальцоў. Канчаткова групоўка сфармавалася на момант 1998 года. Лічыцца, што акурат у гэты час пачынаецца яе росквіт, які працягнецца ажно да арышту Сергея Молнара ў 2014 годзе. Вядома, такой вялікай колькасцю крымінальнікі імкнуліся захапіць у горадзе ўсе сферы ўплыву. Яны актыўна займаліся рэкетам, выбівалі грошы ў прадпрымальнікаў і нават уцягвалі не заўсёды добраахвотна ў свае справы супрацоўнікаў гарадскіх прадпрыемстваў, каб кантраляваць пастаўкі сыравіны ды гандаль. Літаральна паўсюль былі смотрящыя, аўтарытэты, што сачылі за пэўнымі раёнамі. Тым, хто адмаўляўся ад даніны ці не ішоў на супрацоўніцтва, злодзеі помсцілі, пагражалі, псавалі тавар. Былі таксама 2 выпадкі забойстваў мясцовых бізнесменаў, а часам нязгодных проста вывозілі ў лес, каб папалохаць, прастрэліць рукі і ногі. Пры гэтым заяву ў міліцыю пацярпелыя пісаць баяліся праз пагрозу помсты, бо свае вушы і вочы ў крымінальнікаў меліся ва ўсіх структурах. Злодзей у законе Уладзімір Бірукоў, ён жа Біра, Бірук, нарадзіўся ў Бабруйску ў 1963 годзе. Варта адзначыць, што яго бацька меў немалыя грошы і добрыя сувязі. Таму, у адрозненне ад Лёвы Бельма, Біра ўвайшоў у крымінальны свет не праз патрэбу.
а таму, што яму падабаўся такі лад жыцця. Першы і адзіны раз Бірукоў трапіў у турму пасля групавога згвалтавання непаўналетняй. Але насуперак традыцыям злачыннага свету пасля вызвалення ён, наадварот, набыў аўтарытэт сярод крымінальнікаў. Па чутках, не без дапамогі бацькі. Першы час ён займаўся вымагальніцтвам і частку грошай накіроўваў у абшчак. Неўзабаве на Біру звярнуў увагу той самы Леў Эпштейн, які разам з іншым бабруйцам, крымінальным аўтарытэтам Сергеем Молнарам, паспрыяў яго каранацыі. Менавіта Біра стаў адным з ініцыятараў стварэння бабруйскага абшчаку, а пасля спрабаваў захапіць кантроль над бізнесменамі ў Ізраілі, але быў там арыштаваны і высланы з забаронай на вяртанне цягам 25 год. Адзначыў, што сям'я Біруковых жыве ў Ізраілі і сёння. У Бабруйску Владзімір Бірукоў актыўна скупляў гістарычныя будынкі: аптэку Разоўскага, да якой пасля прыбудавалі другі паверх, будынак колішняга кінатэатра побач з ёй, гасцініцу Бярэзіна Еўрапейская, суседні з ёй двухпавярховік ды іншыя. Такія аб'екты прадаваліся праз адмысловыя таргі, выйграваць якія Біры, а дакладней яго пасярэднікам, дапамагалі супрацоўнікі гарвыканкаму. Але ажыццявіць свае праекты не паспеў. Спярша перашкодзіла крымінальная справа, якую нарэшце завялі беларускія следчыя, а пасля і заўчасная смерць у Маскве ва ўзросце 45 гадоў. Пахавалі аўтарытэта ў Бабруйску, на мінскіх могілках, побач з бацькам. Там усталявалі вялікую альтанку, якую бачна здалёк, і якая нібы намякае, што тут ляжаць не простыя смяротныя. А сама цырымонія адбылася спачатку ў Маскве і сабрала шмат крымінальнікаў ды зорак шоу-бізу, а пасля ў Бабруйску. Па чутках на развітанне з Біруковым у наш горад прыязджаў Іосіф Кабзон у рудым парыку дзеля канспірацыі. А каб працэсія прайшла свой шлях без коркаў, на некалькіх вуліцаў часова адключылі светлафоры. Але і пасля смерці Біры крымінальнае жыццё Бабруйска працягвалася. На волі заставаўся вышэйузгаданы Сергей Молнар, які быў правай рукой Біры. Доўгія гады ён стараўся не адсвечваць, меў сям'ю, займаўся спортам, жыў на першы погляд сціпла, не афармляў на сябе ніякай маёмасці і, што самае важнае, ні разу не сядзеў у турме. Але пасля пахавання паплечніка Іваныч, менавіта так яго называлі злодзеі, разышоўся і некалькі год трымаў наш горад у страху разам з сваімі памочнікамі Дэнам Бабруйскім ды Толікам Жыдом. З 2009 па 2014 год ім падпарадкоўвалася некалькі арганізаваных злачынных груп, мясцовыя ды менскія чорныя рыэлтары, а таксама банда баксёраў з 20 маладзёнаў, што займалася рэкетам. Яны вывозілі людзей у лес, збівалі, пагражалі, маглі падпаліць машыны. Кажуць, што найбольш актыўна баксёры вымагалі грошы ў гандляроў наркотыкамі, спайсамі. Агулам пацярпелымі па справе Молнара пасля ішлі 64 чалавекі, а сярод затрыманых быў сын Бірукова, які займаўся вымагальніцтвам. Яму прысудзілі 6 гадоў калоніі. Самому ж Молнару прысудзілі 18 гадоў з канфіскацыяй маёмасці. Дэну Бабруйскаму 7. Яшчэ адна яркая персона на крымінальнай мапе Бабруйска – Барыс Скрыпнічэнка. Ён таксама пачаў сваю дзейнасць у 1994 годзе і на момант, калі сабраў уласную банду на Чарапках, служыў у войску ў званні палкоўніка. Таму сярод злодзеяў меў дзве мянушкі – баця і генерал. Ён кіраваў арганізацыяй, якая займалася будаўніцтвам вайсковых збудаванняў і кватэр для вайскоўцаў. У Скрыпнічэнкі былі сувязі, і ён марыў пра вялікія грошы, таму вырашыў наладзіць кантакт з мясцовымі крымінальнікамі. А каб зарабіць сабе аўтарытэт у іх вачах, кожнаму паабяцаў кватэры ў Бабруйску. І пачала сваю дзейнасць банда генерала з абкладаннем даніны ўсіх, хто займаўся каляровымі металамі. А пасля рабавалі склады, займаліся вымагальніцтвам, аднойчы нават абрабавалі дом святара. Атрымаўшы вялікія грошы, Барыс Скрыпнічэнка пачаў марыць пра ўладу, а менавіта пра пасаду старшыні гарвыканкаму. Але свае грандыёзныя планы былы вайсковец так і не ажыццявіў.
Згодна з легендай, баця закахаўся ў 20гадовую дзяўчыну Наталлю, набыў ёй машыну і кватэру ў Бабруйску, а таксама кропку ў гандлёвым цэнтры. Але дзяўчына пачала здраджваць Скрыпнічэнку. Яе абраннікам стаў хлопец з іншай злачыннай групоўкі. Вядома, крымінальнік хутка даведаўся пра здраду. І калі пасля сур'ёзнай размовы з дзяўчынай раман працягнуўся, наўпрост даслаў кілераў, якія застрэлілі суперніка ў пад'ездзе Наталлі. Пасля гэтага забойства персонай генерала зацікавіліся следчыя, і ў 2007 годзе затрымалі бандыта разам з паплечнікамі. Скрыпнічэнку прысудзілі 20 гадоў калоніі, а таксама пазбавілі звання палкоўніка. Часам падаецца, што на агульную крымінальную атмасферу Бабруйска не магла не паўплываць вялікая колькасць месцаў зняволення ў межах горада. Але гэта ўжо іншая гісторыя, якую абавязкова раскажу ў наступных выпусках. Хутка пачуемся!